Прывітанне, сябры. Слухайце, быў тут нядаўна ў сталіцы, у Мінску. І сустрэўся раптоўна са знаёмым на вуліцы. Ну, гэта часта бывае ў сталіцы, калі сустракаеш знаёмых. Ну, зайшлі мы зіму кавярню, сядзім, балбочым. Ведаеце, як гэта бывае. Што ты, дзе ты, жанаты, не жанаты, колькі дзетак, як здароўе. Ну, і нарэшце, канешне ж, не можам абмінуць і пытанне працы. Ну, і знаёмы мой кажа, дзе працуеш зараз? Я адказваю, ну, на тэлебачанні на Віцебскім, вяду праграму «Вячэрні Віцебск». Зараз новую рубрыку робім пра такія прыгожыя, цікавыя, мала каму вядомыя словы. А ён мне ў адказ, ого, дык ты на тэлебачанні, зорка там, напэўна, у Віцебску. Тады ў цябе поўны гаманец. Слухайце, я аж пачырванеў, я яму кажу, ты што это свой язык распусціў, як старац пугу? Вакол людзі сядзяць, а ты тут лаешся. Кажу, нармальная праца, добрая праца, творчая ў мяне, абсалютна не горшая за якую іншую. Сядзіць мой гэты знаёмы насупраць, глядзіць на мяне, слухае мой гнеў праведны, і гляжу, ледзь стрымліваецца. І потым пачаў смяяцца, як ты конь. Ну, ніякага сорама ў чалавека няма. А ён мне скрозь слёзы кажа, ты што, Сяржук, гэта ж слова такое, у нас тут у сталіцы і на поўдні Беларусі гаманец называюць кашалёк. Таму я і кажу, што ты на тэлебачанні працуеш, напэўна, заробак добры. І поўны ў цябе гаманец, то бок кашалёк, грашыма, вояк, гаманец, гэта кашалёк. Эх, думаю, даў маху. Ну, што зробіш, прыехаў я назад у Віцебск і адразу вось сюды ў бібліятэку. Схапіўся за слоўнікі, туды-сюды паглядзеў. І сапраўды ёсць такое слова «гаманец». Прыйшло яно з украінскай мовы, і там дагэтуль паспяхова выкарыстоўваецца. І ў нас на поўдні Беларусі, і ў цэнтральнай Беларусі таксама. Так што, даражэнькія сябры, не пужайцеся, калі вам раптам на якім свяце ці пры сустрэчы пазычыць поўнага гаманца. Гэта не страшна, гэта поўны кашалёк грошаў. Гаманец – гэта кашалёк. Да сустрэчы, сябры, будзем вучыць новыя словы.